Старшыня гомельскага аблвыканкама Іван Крупко сёння на месцы праверыў ход работ. Зараз будаўнікі манціруюць пліты перакрыцця на 6-м паверсе. Да гэтага была зацверджена проектная документация. Работы плануецца выканаць у 2 чаргі. В первую очередь строительство предусматривает восстановление поврежденной части 3-го подъезда, а вторая очередь строительства – это комплексный капремонт всего жилого дома. Проектные работы и по первой, и по второй очереди завершены. 25 марта получено положительное заключение государственной экспертизы по проекту. Для работ по аднаўленню дома были распрацаваны спецыяльныя сценавыя панелі. Яны прайшлі ўсе неабходныя выпрабаванні і сертыфікацыю і атрымалі станоўчае заключэнне. Гэта значыць, што ў бліжэйшы час будаўнікі змогуць прыступіць да наступнага кроку. Следующий шаг – это капремонт подъезда и ремонтные работы. Замена коммуникаций, там, где смонтированы будут новые изделия, устройства инженерных сетей и отделка квартир. Іван Крупко поставіў задачу не выбіцца з графіка і аднавіць жылыя памяшканні ў тэрмін.